Памёр ляснічы наш, да можа, Міхал ускочыў. Моцны Божа! Ох, браце, смерць не разбірае і не глядзіць нікому ў зубы. І хто б мог думаць, спадзявацца, ўжо стаў ачуньваць, папраўляцца. Каб хто сказаў, не даў бы веры, ды то аб'езджык, пан Ксаверый, прынёс навіну гэту смуту. Дзень добры пану, пакланіўся, а ён як слуп і не зважае. Глядзіць бы воўк той і пытае: а ты дзе служыш, чалавеча? Служу, паночку, я ў парэчы. Ага, чаму гэта ягомасць вядзеш вялікую знаёмасць? Чужых цялят бярэш на пашу, наскрозь я бачу службу вашу. Чаму аб'ездак сцежак многа? Пільнуйся ты свайго парога, бо мне такіх служак не трэба, для гультаёў не маю хлеба. Дык памятай, чаго наймаўся, сказаў і далей паімчаўся. Так смерць ляснічага старога Міхала моцна ўскалыхнула і ўсё ўверх дном перавернула. І тут у першы раз Міхала вось гэта думка напаткала: купіць зямлю, прыдбаць свой кут, каб з панскіх выпутацца пут. І там зажыць сабе нанова. Свая зямля, вось што аснова.